Алло? Ну што, як ты? Ой, не ведаю. Я нешта сумняваюся. Чаму? Всё атрымаецца. А раптам здагадаюцца. Ды ніхто, кажу, табе не здагадаецца, прыклей памацней. А як не выйдзе? Кажу, табе атрымаецца, збірай рэчы. Ох, ну добра. Іду. Вас вітає програма «Мова на нова». Поехали! Подвязавши его программу, не могу доехать. Что называется, трапил нерод, что ни взад, ни вперед. Мои дороженькие. Ну гальмуй ты уже ж. Даруйте, вы гэта мне? Не вам, ведайте, меня тут ровер не гальмує. Послухайте, вы Олесь Молчанов, актор и знавца роверов? Ну так, Олесь. Брудная рука. Ничего страшного. Нічого. Ну, у мяне сапсаваўся ровер, не могу доехать на здымкі программы «Мова на нова». А калі вы задумаліся, ці я Глеб Лабадзенко, то я хочу сказать, что ён выглядае крыху інакш, зусім крыху. Я ведаю, як выглядае Глеб. Ну ось, тады ўсё ў парадку, ўсё зразумела. Паглядзім. Калі вы можаце глянуць, кінуць вока, было б цудоўна. А што, якое кола, пярэдняе, задняе? Ды вось нешта няезджае і па-беларуску можна казаць таксама гальмо. А, я чуў, гальмо. Чулі такое слово? Кондуктор, начисни на гальмо. Ведаеш такую песню? Недзе чуў. Ага. Дарэчы, мае дзяды некалі выкарыстоўвалі толькі гальмо, ніколі не казалі тормоз. Слухай, тут тросик. Тросик тут. Что это? Тросик выскочил. О. Так, ну что, ўсё, гальмо працуе. О, дык можна ўжо ехаць. А вы куды цяпер, Олесь, едзеце? А я ў той бок, ну я просто катаюся. А, дык можна да вас прыяднацца, мо? Ну, конечно, с задовольнением. Так, это не забиться. Дарэчы, дождь уже пачынаецца. Хотят не уехать туды. Что и дождь? Все, я не хочу сниматься в этой программе. Может, уже закончим? Ну, мы вывучили слово «ровер». Дождь, может, недзе схаваемся. Олесь, у мяне да вас прафесійнае пытанне. Можа, вы маеце нейкія падказкі, як перастаць хвалявацца на плане і не баяцца камеры? Звычайна спрацоўвае так, што калі ты ведаеш, што ты робіш, што вы робіце, у вас ёсць нейкая задача, перспектыва, у вас ёсць партнёр, то чаго хвалявацца? Вы проста пра гэта не думаеце, вы думаеце пра тое, што вы робіце. І да чаго вы ідзеце. І тады хваляванне сыходзіць само. Спачатку перад спектаклем ці ўваход на камеру, калі гэта толькі пачынаецца, там асабліва ў кіно, таму што табе незнаёмыя твае партнёры, ты іх першы раз у жыцці бачыш, то, конечно, хваляванне ёсць. Але потым, калі проста ты ведаеш, дзеля чаго гэта ўсё робіцца. І самае галоўнае, хваляванне, ну, трэба перадаваць усё на партнёра. То бок тэатр і кіно гэта партнёр. І калі у тебе ёсць добры партнёр, то чаго хвалявацца? Ты проста з ім размаўляеш і ўсё. А ў сэнсе перадаваць хваляванне? Не хваляванне, а проста накіроўваць сваю увагу на чалавека, з якім ты размаўляеш, і тады ты не будзеш думаць пра тое, там, як у цябе выходзіць, не выходзіць. Калі табе цікавы суразмоўца, то ты будзеш у партнёры. Перадусім важна вымаўленне ці веданне граматыкі таксама патрэбнае. Я думаю, ўсё патрэбна, і граматыка, і мова, тому што акторы адказваюць за мову, таму што асабліва ў нас у Беларусі, дзе я не ведаю, колькі адсоткаў валодае беларускай мовай, а ў нацыянальным акадэмічным тэатры Янкі Купалы ўсё ж такі спектаклі па-беларуску, і ну, гэта дрэнна, калі актор робіць памылкі на сцэне. Усё ж такі павінны быць адказнымі за мову. А у вас былі ў кар'еры нейкія выпадкі, калі вы нешта памылілі? Былі. Ці забылі? Былі. Калі яшчэ быў расійскамоўным. А вы былі расійскамоўным? Я быў расійскамоўным.
И был такой спектакль «Тристан да Изольда». Я играл короля Марка. И мне такой напой, такая водичка, чаровная, вельми важкая. И у меня шла такая вельми экспрессивная сцена. И там эта корка просто вывалилась. А это малая сцена, тут побач гледачы. И пролился этот напой. Ну, это ж вельми такая катастрофа для моего персонажа. І я нічого лепшого не знайшовся, як сказати, ой, пробочка покатилася. Ну, було таке. Ну. Може, сядемо? А чому ні? Давайте, у ногах правди нема, як кажуть. То як так сталося, що ви стали білоруськомовним? Ну, перший такий опыт у меня был, конечно, на вёсцы. У бабули, дядули, прабабули. Ну, то бок там была не просто белорусская мова, а такая белорусская, с польскими словами, потому что бабуля моя скончила польскую школу, это Заходняя Беларусь. И когда я приезжал, вучился у расейскамоўнай школе, и мама вельми переживала, когда я з вёскі вяртаўся до хаты, что я размаўляю не по-расейску. Школа была расейскамоўная, тому треба было правильно говорить по-русски. Вось. Поправляли всюди? Поправляли заўсёды. Але потым здарылася такая вельми классная штука. У 4 класе, а это 5 зараз, да? Тогда 4, теперь 5. У нас пришла молодая наставница по истории. Ей была школа войскового городка, и у нас такие были, не хочется никого покрывдить, ну такие были все такие, во взросте, такие трохи коммунистичные наставницы. А она пришла, ей была спадница трошки выше из-за колена. И мы просто все зааплодировали. Это был шок. Это был 86-й год, по-моему, 85-й. И она выкладала нам историю. А напрыканцы кожнага уроку яна пераходзіла на прыгожую беларускую мову і выкладала гісторыю Беларусі сапраўдную. Это такая была мэта, я не ведаю. І мне вельмі захацелася з ёй сябраваць, і я пачаў па-беларуску размаўляць з ёй. Гэта Марыся Мацко, арт-галерэя Крыга ў горадзе, калі чулі, можа быць, з гэтай яна. І то бок яна змяніла маё жыццё. Потым я паступіў у педвучэльню. Потім я працаваў у беларускай школе пасля войску. Там таксама была беларуская мова. Зараз гэта школа, на жаль, расейскамоўная. А у войску вы размаўлялі па-беларуску таксама? Не, я не франак вячорка. Сёння ў рубрыцы «Дзіцячая замова» распавяду вам некалькі моўных цікавінак. Першае. Адрозненні паміж словамі «граць» і «гуляць». Граць. Скажам пра музычныя інструменты. Граць на скрыпцы, на піяніна, на флейце. Можна таксама граць на нервах або граць у тэатры. Гуляць. Гаворым найперш пра спорт. Гуляць у футбол, хакей, тэніс. Па парку ці лесе таксама можна гуляць. Або маем яшчэ слова «шпацыраваць». Другая. Здаецца, добра вядомая рэч, чым адрозніваюцца словы «дыван» і «канапа». Але ж людзі працягваюць іх блытаць. А ўсё таму, што руская «диван» і беларуская «дыван» гучаць падобна, але маюць зусім іншы сэнс. Па-беларуску дыван – гэта рэч, якая ляжыць на падлозе, або якую нашай бабулі любілі вешаць на сценах. Дыван з аленямі, персідскі дыван. Пра маленькі дыван каля дзвярэй, аб які выціраем ногі, скажам дыванок або каберац. Ну а канапа – гэта безумоўна рэч, на якой мы сядзім. Канапа можа быць 2-, 3-мясцовая або вуглавая. Не блытайцеся, па дыване мы ходзім, а на канапе сядзім і глядзім Белсат. Трэцяе. Нагадаю і яшчэ адну рэч, якую вы вучылі, але, магчыма, забыліся. У беларускай мове слова «сабака» мужчынскага роду. Шэры сабака, вялікі сабака, пародзісты сабака. Калі ж ваш сабака дзяўчынка, то можна сказаць на яе «сука» ці «сучка», альбо назваць па імені «мая Бася», «мая Дамініка». Слова «гусь» у беларускай мове, у адрозненне ад рускай, мае жаночы род. Шэрая гусь, тлустая гусь, агрэсіўная гусь. На калядным стале красавалася апетытная гусь. Вось вы ўсё жыццё з беларускай моваю. Так ці сяк.
Так? Так ці сяк. Можа, у вас ёсць нейкія падказкі, парады нашым гледачам, як заставацца з беларускаю моваю, не адракацца ад яе? Я думаю, просто спрабаваць размаўляць па-беларуску і не баяцца памылак. Таму, вось, напрыклад, мова на нова, мне падабаецца гэты фармат, таму што няма гэтага напружвання, і ніхто нікога не папраўляе так ужо там агрэсіўна, это ж неправільна, это неправільна. А людзі разнявольваюцца і пачынаюць проста ў асяроддзі, вось на курсы трэба хадзіць такія, дзе людзі сустракаюцца і вучацца. Не знаю, камунікацыя беларускамоўных людзей, мець сяброў, вось, і не баяцца памыляцца. А тым часам можна лупіць на трасянцы, як казаў былы старшыня таварыства беларускай мовы Олег Трусаў. Што трэба зрабіць, каб беларуская мова ў нашым грамадстве не дыскрымінавалася? Змяніць палітыкаў, я думаю. Ну, таму што зараз, ну, на працягу гэтых... Я працаваў у беларускамоўнай школе, зараз яна расейскамоўная. Я думаю, што гэта нейкая... Ну, яны мэтанакіравана неяк робяць гэта. Я не ведаю, хто там за гэта адказвае, чаму яны гэта робяць. Не, можна паразважаць чаму, таму што каб выбіць з беларусаў глебу, таму што мова, яна дае моц. І нашы карані нас робяць моцнымі, калі мы іх ведаем, калі мы імі цікавімся. Таму думаю, што па гэтаму. Але калі зменіцца ў Беларусі улада, то я думаю, што трэба галоўнае рабіць гэта паступова, каб гэта было натуральна. Каб адкрываліся беларускамоўныя класы, каб бацькі разумелі, што перспектыва ў дзяцей вучыцца ў Беларусі потым ва ўніверсітэтах будзе, калі яны будуць ведаць беларускую мову. Дзякуй вялікі, Алесь, за гутарку. Дарагія сябры, запрашаю вас вывучаць нашу родную мову, гледзячы фільмы на Белсаце, якія агучваў актор Алесь Малчанаў. Подписывайтесь на нас у социальных сетках. И не забывайте программу «Эскоуцы». Боді-пазітыўны, баді-пазітыўны, ці ўвогуле боды-пазітыўны. І ўвогуле, ці патрэбнае нам гэта навамоднае слоўца? І ці правільна яго все разумеюць? Слоўца гэтае ангельскае і адносіцца да так званых эўфемізмаў ці паліткарэктных словаў, якімі цяпер дужа пярэсцяць мовы цывілізаваных нацыяў. Нашая, можа, яшчэ і не зусім пярэсціць, але такая тэндэнцыя, асабліва ў апошняе дзесяцігоддзе, вымалёўваецца. Асноўная мэта не абразіць, не пакрыўдзіць чалавека, не паставіць яго ў няёмкае становішча. Бо калі казаць наўпрост і па-беларуску, то атрымаецца, ну, неяк вельмі, зусім не вельмі. Таўсматы, дзябёлы, тлусты, ну, у лепшым выпадку, поўны. Як не маем свайго паліткарэктнага слова, то і пазычылі яго з іншай мовы. Але можна паспрабаваць зрабіць уласную кальку. То бок, захаваць мадэль і ідэю слова, але перакласці абедзве ягоныя часткі на беларускую. Бодзі – гэта цела. Пазітыўны? Ён і ёсць пазітыўны. Альбо яшчэ станоўчы. Што атрымаецца? Цела пазітыўнае. Здаецца, нічога сабе. Альбо цела станоўчы. Ну, гэта ўжо так сабе. Але калі пайсці далей, то можна прапанаваць цела прыязны, цела любівы, цела радасны. Вось гэта мне падабаецца. Дарэчы, абяцаў расказаць пра правапіс і вымаўленне слова. Першую ягоную частку, бодзі, вы знойдзеце ў афіцыйных слоўніках. Дарэчы, тут ёсць рацыя, таму што «д» і «т» на канцы запазычаных незмяняльных словаў звычайна змякчаецца. Параўнайце эмодзі, графіці. А «о» мусім пісаць, таму што гэта складанае слова і націск у ягонай другой частцы падае не на першы склад. Таму у першай частцы з'яўляецца дадатковы націск і аканне не будзе. Паверце мне на слова, альбо спраўдзіце ў граматыках.
Таким чином запомніце, а кому треба, той запишіце. Боді-пазітив і боді-пазітивний. А цяпер жарт па-беларуску. Прыходзіць жонка з мужам у краму ў мясны аддзел. І жонка звяртаецца да прадавачкі. Мне, калі ласка, паўкілаграма лівернай кілбасы для нашага сабачкі. А муж штурхае жонку ў бок ды кажа: «Золатка, у нас жа ж няма сабачкі. Не гаўкай!» О!